Dzień dobry. Wiersze Ольга Гапеева. На сваю рызыку плыць у моры ці возеры, калі не сезон, непагода ці яшчэ якая халера. Невядомыя мне людзі праяўляюць свой клопат пра невядомую ім мяне. Хаця там, дзе клопат, знойдзецца месца непрымірымасці, забаронам, штрафам і асуджэнню. Тануць нельга. На сваю рызыку кажа таксама мне пра давер, хаця там, дзе давер, знойдзецца месца і абыякавасці. Хочаш тануць? Тані. Шыльды на беразе кажуць мне пра адказнасць. Каго перад кім, аднак незразумела. Добра яшчэ, што не пытаюцца візы, каб даць нырца з галавой. Можна забыцца, што мяжа — гэта проста слова, а ў вады свая мова, дзе яно непатрэбнае і не мае значэння, як мой клопат, давер ці адказнасць. Прачынаюся па чужым будзільніку, перапісваю чужыя тэксты, думаю пра чужых нябожчыкаў, сустракаюся з чужымі сябрамі, размаўляю на чужых мовах, фатаграфуюся з чужымі дзецьмі, пешчу чужых катоў. Жыву ў нічыйных пакоях, чытаю нічыйныя кніжкі, ям нічыйным відэльцам, рэжу нічыйным нажом, сплю пад нічыйнымі коўдрамі. Так я вучуся быць госцяй у гэтым чужым і нічыйным свеце, каб, калі мяне потым папросяць, я нарэшце сваёю памерла смерцю. Павольней за іншыя органы рэгенеруецца сэрца і цалкам ніколі не абнаўляецца. Так напісана ў падручніку. Значыцца, думаю, усе, хто туды пратрапіў, там застануцца. У кагось сатрэцца левая частка цела, знікне твар, і на месцы старога вырасце новы. Перамяшаюцца мовы, імёны, гады. Мой сад мутантаў, дзе заблукалі мы. Ён набыў ёй сукенку, як развітальны дарунак на свой дзень нараджэння. Ці носіць яе цяпер? Цікава. Свае сукенкі я набываю сама. Падарункі мне дзіўная практыка, асабліва калі ад мужчын. Можа, праз Леві-Строса? Так доўга была падарункам сама. Даваць і прымаць, і прымаючы аддаваць. Сімвалічная пустата вяжа нас. Замест мужчын і жанчын мы абменьваемся гісторыямі пра іх, у надзеі зрабіцца хаця б далёкімі сваякамі. Трэба напісаць новы верш сёння, кажаш ты зранку, пра чорнага сабаку, які быў маёй адзінотай. Лепш напішы пра качку, якая была тваёй радасцю, раю я. І ўжо бачу, як яна робіцца часткай верша, але сёння ты ў меланхоліі, рэдка смяешся з жартаў і зусім не разглядаеш качку сваім персанажам. Няўклюда, нязграба, пасуе адно калыханкам, лімерыкам, а табе трэба пісаць сур'ёзны, удумлівы тэкст. І мы з качкай застаёмся па гэты бок няўяўнай рэальнасці, а ты з сабакам па той. І адзінае месца, дзе мы ўсе сустракаемся, гэты верш. Халоднае ківі ем на сняданак. Колькі дзён да зімы. Сябры ўжо бачылі снег. Я ж плятуся ў хвасце, у мяне лістапад. Багоўка на падваконні завальваецца на правы бок. Засынае ці недзе адбіла лапку.
Узгадаць пра сябе, пагадзіўшыся на зазямленне. Поле, што нідзе не сканчаецца, мусіць займець межы. Я адсюль і дасюль, далей чужыя землі. Мо так лепей і меней стомы ад уласнай бясконцасці. Героі кіно здаюцца рэальнымі, я ж выдумкай, прычым нічыйнай. Я паўзу па падваконні з адбітай лапкай, ляжу на талерцы халодным ківі. Я снег, што ніяк не прыйдзе, я бязмежнае поле, я колькі дзён без зімы. Памяць цела прымушае шукаць пакуты. Выпрабаванне ёсць тым, што разумее. Уяўляе, што яно сабака або цюлень у заапарку, конь на арэне. Зробіш прыгожае сальта і атрымаеш цукар, а не застанешся галодны, і толькі твая у тым правіна. Не дапрацавала, не была занадта упартай. А недзе спяць шчаслівыя мопсы. Здаецца, іх любяць без усялякай на тое прычыны. І цюлені загараюць на сонцы, не пытаючыся, ці ўжо можна. Мова майго цела тая, што спугі і розгаў. Памяць майго цела дрэсура, дрэсура, дрэсура. Жоўты верш. Сабака чакае цягнік у швыдарку жоўтым. Другі дзень каляндарнай зімы, а пра снег і ні слова. Паабапал дарогі ўсё яшчэ святаяннік з панталыку збівае, як і жоўтыя нагавіцы хлапца, што цяпер уяўляецца сынам, а не каханкам. За дзень я прымяраю розныя варыянты жыцця, але не рашаюся выбраць нешта адно. Маё сэрца вязе грузавік з надпісам «Херц» прастакутніку жоўтым. І гэта лішняя літара застрамкай тырчыць з майго сэрца, жоўтага, як і фатэль у пакоі гатэлю, куды адважваюцца сядаць толькі цені. Распранаешся часам, стаіш і думаеш, якога трасца яго бяры гэты погляд мужчынскі, нічога ўжо і не засталося, і здымаць болей няма чаго. Калі скончыцца ўсе сукенкі, станікі, майкі, майткі, застанецца скура. Злева падчапі маланку і распраніся нарэшце, вось і ўсё. Бярыце сцізорык і рэшце. Калі скончыцца ўсе літары, гукі і мовы, застанецца маўчанне, якое дыктуе свае умовы. Справа правілы, злева злевілы, але наша дарога наўпрост на пагост. Што занадта трагічна, каротка, не пра цябе, можа і не. Давай не будзем больш распранацца, і апранацца не будзем, застанемся тымі, хто ёсць. Падоўжаны ўскок у рысе, затрымайся і не падманіся, прызямліцца ўсё адно давядзецца. Як далёка нам да сусвету. Дзень запавольвае час, адымаючы цела, камянею, раблюся жалезам, якое ссівела, не азіраўся, здаецца, ніхто, а на мне паліто солі. Заламанае ветрам вуха сабакі, другое тарчма ловіць гук кожны, дзве часткі мяне асцярожна выбачаюся за адсутнасць косак, хаця пагадзіцеся, тут адчайна унутрана чуецца костак. Набрынялая ўзгадкамі пахне трава так пранізліва, яна водарыць нейкай пятніцы ці аўторкам пачатку восені. Нашы зносіны заўсёды толькі з самімі сабой, у фармаце несупынная барацьба і загадзя згублены бой. Чорная яблыня. Раніца пачынаецца з перакладу імёнаў людзей, якіх расшукваюць паліцыя, родныя, нейкія службы. У суседняй краіне вайна, але, як заўсёды, тэрміналогія ў кожнага боку свая. Усё, што я ведаю пра гэтых людзей, дата іх нараджэння.
І з ліста ў ліст, якія перакладаю, цягнецца невядомасць. Як калі трэба трываць і не ведаеш, колькі яшчэ. І раптам месцазнаходжанне асоб вызначанае, а потым дадатак, даведка аб апазнанні цела, і невядомасць з бязважкай з туману робіцца чорнай яблыняй. Столькіх я пахавала ў сваіх перакладах. Стаяла каля маці і бацькі, каля мужа і каля каханай, сыходзіла, каб праз дзень пагрукацца ў іншыя дзверы і глядзець, як на тварах з'яўляецца зморшчына, нявер'я і гневу. Апазнаныя целы і неапазнаныя душы. Допіс аб смерці. Як правільна перакласці? І вось я ў турэмнай каморцы пішу ліст. І вось у траншэі расчытваю почерк. Перадайце цёплых шкарпэтак і шахматы. Ваш сын, 2017. Я спусціўся на дно. Смерць дык смерць. Але каб хоць з невялікай славай памерці. 1942. А я думаю, хто гэта слава? Што яна робіць з сэрцам? Надае сэнсу той бессэнсоўнасці, што вакол, быццам усё было недарма. Мужайцеся і суцяшайце сябе думкай, што справа, за якую змагаўся ваш муж, справа вызвалення радзімы. 1945. Лепш было б, каб нас зусім забіла, а не ж так пакутаваць. Олена, Камянец-Падольскі, 1941. Пісаць ліст і спадзявацца на ўзнагароду. Пісаць ліст і хвалявацца, ці дайшлі грошы. Пісаць ліст і не ведаць, што ён апошні. Або пісаць і ведаць. Дзякуй Зіначцы за фотакарткі. Правда, адно мне не падабаецца, што яна пафарбавала вусны, да таго ж неахайна. 1941. Кіеў. Каляды прайшлі ў траншэі, але ў мяне быў кавалак пудынгу, таму я не мушу бурчаць. 1914. Эдвард. Цяжка быць жанчынай адной у палку, спім у агульнай зямлянцы, сушымся ля адной печкі, нагавіцы і боты не па памеры. Марыя, 1945. Трываць як усе, выкладвацца нават болей, думаць, што ты герой, як і кожны, а потым маўчаць, што была там, хаваць медалі, бо ніхто не падыдзе да ваеннай дзяўчыны. Ведаем, як тыя медалі ты заслужыла. І тое, што ёй адрэзалі ногі, і тое, што боль трывала нясцерпна, і што не баялася адмаўляць камандзіру, не лічыцца. А я думаю, а што лічыцца? Спаць з маладымі медсёстрамі, абрухаціць баявога таварыша, або гвалціць дачку ворага. Ордэн табе не дадуць, калі сумнеешся, ці варта страляць, калі спачуваеш і сваім, і чужым, калі топіш сваё дзіця, каб выратаваць астатніх, калі клапоцішся пра чужога мужа, калі вешаешся на яблыні чорнай у імя маці, дачкі і святой душы.